Вітаю, шановнае спадарства, у эфіры «Аб'ектыў». З вами Ярослаў Сцешык. Сёння ад самай раніцы ў розных гарадах Беларусі прайшла хваля ператрусаў і затрыманняў у нашых калегаў. Ёсць новыя крымінальныя справы супраць белсатаўцаў. Тым не менш, мы выходзім у эфір. Выбили двери и забрали ноутбук, відеокамеру. Сілавікі з губазіку палююць на белсатаўцаў. Я звертаюся до всіх глядачоў і читачоў Белсату, бо амаль у кожнага з вас ёсць мабільны телефон. Жорсткія выракі студэнтам за грубае парушэнне грамадскага парадку. Все это время находились в наручниках, руки были скованы, причем за спиной. Дзень салідарнасці з беларускамі. 3 женщины, которые вынуждены были вместо своих мужчин бороться за справедливые выборы, за честные, объединились, и мы вместе пошли дальше по этому сложному пути. Сілавікі, верныя Александру Лукашэнку, спрабуюць паралізаваць працу Белсату. Людзі ў масках з губазіку галоўнага ўпраўлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй учынілі ператрусы ў 16 нашых калегаў, канфіскавалі тэхніку. Як мінімум 2 затрымалі паводле крымінальных справаў. Ператрусы і затрыманні закранулі і іншыя медыя. Як цяпер будзе працаваць Белсат, распавядзе Александр Папко. Ігор Ільяш і Алёна Галёта затрыманыя паводле абвінавачання ў масавых беспарадках. У вядоўцы Белсату Паўла Мажэкі падчас ператруса забралі польскія злоты ды украінскія грыўні, але чамусьці не кранулі долары. Сілавікі ўчынілі ператрусы ў дамах яшчэ як мінімум 16 журналістаў. Сярод іх вядоўца Белсату Глеб Лабадзенка, журналісты Хрысціна Чарняўская, Евген Меркіс, Любоў Лунёва і Мілана Харытонова, якая цяпер знаходзіцца за мяжой. Выбили двери и забрали ноутбук, видеокамеру, старый телефон дочки, там все, что такое с техники познаходили, заены забрали. И нават забрали банковскую картку моего мужа, на якой 4 рублі беларускіх было. А вось так выглядае беларускі офіс радыё «Свабода». Сілавікі сапсавалі сігналізацыю і забралі тэхніку. У кайданках з дому вывелі журналіста «Свабоды» Олега Груздзіловіча, затрымалі яго каляжанку Інесу Студзінскую. Удар па медыя, зарэгістраваным за мяжой, беларускія ўлады нанеслі пасля таго, як разграмілі СМІ, зарэгістраваныя ў Беларусі. З мінулай пятніцы ператрусы правялі ў журналістаў і ў рэдакцыях мінімум 14 сродкаў масавай інфармацыі. 8 журналістаў апынуліся ў зняволенні. Ситуация вельмі складаная. Адзінае, што можна сказаць, што большасць крыніц інфармацыі яна не зачынена, яна сродкі масавай інфармацыі збіраюць, ствараюць контент і распаўсюджваюць яго. Вельмі спадзяюся, што гэта так і застанецца, і што нягледзячы на ціск уладаў, дзякуючы прафесіяналізму журналістаў, тым ліку журналістаў Белсата, людзі ў Беларусі будуць ведаць праўдзівую, своечасовую і аб'ектыўную інфармацыю. Сітуацыю з рэпрэсіямі супраць журналістаў пракаментавалі і ў штабе Святланы Ціханаўскай. Цяпер каманда дэмакратычнай лідаркі знаходзіцца ў ЗША, дзе, апроч іншага, плануе сустрэчу з кіраўніцтвам «Голасу Амерыкі» і агенцтва па глобальных медыя. Гэта спроба ў першую чаргу ударыць па маральным стане беларускага грамадства, якое аб'ядналася, салідарызавалася год таму назад, працягвае змагацца кожны божы дзень на працягу 12 месяцаў, і зараз ён б'е і б'е, і ніяк не можа гэтую веру, гэтую энергію задушыць. Агулам у зняволенні знаходзіцца ўжо 30 супрацоўнікаў СМІ. Амаль што ўсе недзяржаўныя грамадска-палітычныя выданні цяпер вяшчаюць з-за мяжы праз VPN. За апошні тыдзень адтуль аднавіла працу каманда раней заблакаванага парталу «Тутбай». Эмігравалі рэдакцыі рэгіянальнага парталу «Экспрэс-BY», інфармагенцтва «Белапан», «Еўрарадыё» і выдання «Наша Ніва». Праца нашага каналу зменіцца, але не спыніцца. Я звертаюся до всіх глядачоў і читачоў Белсату, бо амаль у кожнага з вас ёсць мабільны телефон. Калі вы бачыце нешта, калі вы маеце нейкую інфармацыю, здымайце кароткія фільмікі, рабіце здымкі, пішыце кароткія тэксты, дасылайце нам на Телеграм. Гэта для нас бесцэнная крыніца інфармацыі і таго, з чаго мы можам потым рабіць нармальныя тэлевізійныя матэрыялы. Каб даведацца пра перадачы, якія вы хочаце глядзець, наш канал будзе праводзіць інтэрнэт-апытанні. Дзяліцца сваімі думкамі, творчасцю, крэатыўнымі акцыямі вы можете з намі праз наш новы канал у Тэлеграме «Нашая хваля». Александр Папко, Белсат.
Што азначае сённяшняя атака на Белсат і што будзе далей, распавяла дырэктар нашага тэлеканалу спадарыня Агнешка Рамашэўская-Гузы. My jesteśmy gotowi dalej Мы надалей pracować гатовыя i працаваць і прымаем przyjmujemy гэта to ўсё як jako, яшчэ адну праяву no, дыктатуры po prostu і яшчэ jeszcze адну jeden праяву przejaw, тэрору, e, з якім маем dyktatury, дачыненне ў jeszcze дадзены jeden момант, przejaw а terroru, практычна który w tej chwili штодня. mamy do czego Я w мяркую, ogóle. што Przyczyna прычына tej ўсіх całej гэтых akcji дзеянняў jest заключаецца taka, ў тым, że што ў нейкі w момант pewnym Александр momencie Лукашенко Александр прыйшоў да Лукашенко таго, што doszedł do як tego, жа ж так можа no, быць, што jaka ў może грамадстве być такая przyczyna, вялікая że ktoś колькасць людзей w не społeczeństwie, кахае tak гэтак wielka цудоўнага liczba ludzi дыктатара, nie kocha tak цудоўнага wspaniałego чалавека. dyktatora, Мусіць быць tak нейкая wspaniałego прычына człowieka. гэтага, musi а яна być не jakaś заключаецца ў przyczyna ім. tego. No Ён przecież лічыць, nie, што ona яна nie tkwi w дзесьці nim, па-за prawda? On ім. uważa, Ну і że ўрэшце ona tkwi дайшоў gdzieś да na таго, што zewnątrz. прычынаю No to з'яўляюцца wreszcie гэтыя doszedł do tego, медыі, że якія przyczyną нясуць są te неўласцівую, media, неадпаведную które карціну. dostarczają Ну і вырашыў tego па іх niewłaściwego, ударыць. На мою nie- думку, глыбейшага nieodpowiedniego сэнсу в obrazu. гэтым няма. No i postanowił w nie uderzyć. Супраць рэпрэсіўных захадаў з боку рэжыму Лукашэнкі выступіла вярхоўны камісар ААН Мішэль Бачэлет. Яна назвала дзеянні беларускіх уладаў недапушчальнымі і заклікала афіцыйны Менск спыніць пераслед грамадзянскай супольнасці і журналістаў, ды запатрабавала неадкладнага вызвалення рэпрэсаваных. Сітуацыю ў Беларусі абмяркоўвалі сёння і на працоўнай сустрэчы міністраў унутраных справаў дзяржаваў Еўразвязу. Сваю рэакцыю выказалі і звязаныя з Беларуссю дэпутаты Еўрапарламенту. Лукашенко траціць час дарма, у яго няма будучыні. Будучыню будзе выбіраць беларускі народ. Таму мы салідарныя з Белсатам, тут баем вясной і патрабуем неадкладнага і безумоўнага вызвалення іх працаўнікоў. Жыве Беларусь! Гэтаксама сёння адбыўся ператрус у старшыні таварыства беларускай мовы Алены Анісім. У апошнія 2 тыдні дзясяткі ператрусаў і затрыманняў прайшлі у прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці, праваабаронцаў і журналістаў незалежных медыяў. Следчы камітэт патлумачыў гэтыя дзеянні нібыта іх датычнасцю да ценявога рынку фінансавых сродкаў. Ад 2 до 2,5 гадоў пазбаўлення волі. Такі вырак вынесла сёння суддзя Марына Фёдорова удзельнікам гэтак званай студэнцкай справы. На лаве абвінавачаных былі 10 студэнтаў, адна выкладчыца, а таксама каардынатарка штабу Святланы Ціханаўскай у справах моладзі і студэнтаў. Марына Фёдорова прызнала іх вінаватымі ў змове, у злачынстве групай асобаў і арганізацыі і падрыхтоўцы дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Ігор Станкевіч. Ад 2 до 2,5 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму. Суддзя Кастрычніцкага раёну Менску Марына Фёдорова паставіла кропку ў гэтак званай справе студэнтаў. З 12 абвінавачаных адзіны Глеб Фіцнер, які прызнаў віну, атрымаў 2 гады. Ребята, безусловно, ни в чем не виноваты, в принципе. То есть мы, конечно, будем подавать апелляцию, безусловно, мы используем все процессуальные моменты, которые можно, там, эти вот, 160-дневный срок подачи обжалования. Вот. Но, по сути, цель обжалования, по сути, обжаловать не сам приговор, а вообще абсурдность всей этой ситуации. Спасылаючыся на недахоп месцаў, у залу паседжання ўпусцілі толькі сваякоў, а саміх абвінавачаных трымалі як злосных злачынцаў. Никому не сняли наручники, они все это время находились в наручниках, руки были скованы, причем за спиной, даже не спереди, как в более легком варианте, то есть, так сказать, изобразили особо опасных преступников. Сярод асуджаных 10 студэнтаў з 5 універсітэтаў, выкладчыца БДУІР і прадстаўніца Святланы Ціханаўскай у справе моладзі і студэнтаў. Іх прызналі вінаватымі ў арганізацыі студэнцкіх акцыяў пратэсту і ў злачынстве ў складзе групы. Згуртаванне беларускіх студэнтаў заклікае пісаць асуджаным лісты і абяцае дапамогу пасля вызвалення. У нас есть стипендия Смолича, на которую в этом году номинированы все осужденные по делу студентов. Вот, и на сайте у нас открыт сбор для ребят, и все деньги, которые будут собраны, будут в равной мере поделены между всеми. И как только кто-то будет выходить, мы будем их давать на любые нужды. Паводле падлікаў з адзіночання беларускіх студэнтаў, за апошнія 9 месяцаў у Беларусі затрымалі каля 500 студэнтаў. Прынамсі 160 адлічылі з палітычных матываў. Пры гэтым 51 студэнт аказаўся пад крымінальным пераследам. У чэрвені за рэпрэсіі супраць студэнтаў і выкладчыкаў у санкцыйны спіс Еўразвязу трапілі рэктары адразу 4 ВНУ. Сёння Павел Латушка заклікаў падпісаць петыцыю да амаль 500 сусветных навучальных установаў, партнёраў беларускіх універсітэтаў. Мы призываем
осудить насилие в рамках белорусских университетов. Это во-первых. Во-вторых, мы призываем приостановить сотрудничество, внимание, с администрациями белорусских вузов. Это не одно и то же, что приостановить сотрудничество с белорусскими вузами. Петыцыю падпісалі ўжо больш як 20 тысяч асобаў. Ігор Станкевич, Белсат. Прапановы па змене асноўнага закону дзяржавы, што распрацавала праўладная канстытуцыйная камісія, апублікавалі ў інтэрнэце. Між іншага, праект забяспечвае гарантыі бяспекі былому прэзідэнту і абмяжоўвае тэрмін яго на пасадзе 2 гадамі. Канчатковы тэкст паправак Лукашэнку прадставяць 1 жніўня. Анастасія Русецкая. Галоўны дакумент краіны чакаюць змены. Тэкст паправак у Канстытуцыю Беларусі з'явіўся на сайце арганізацыі «Круглы стол дэмакратычных сілаў». Стварыў якую Юрый Васкрасенскі, удзельнік сустрэчы Лукашэнкі з лідарамі апазіцыі ў следчым изолятары КДБ. Белорусам хотят предложить некий сырой проект, в отношении которого они могут высказаться по очевидным вещам. Эти предложения белорусов якобы учтут, а оставят и сохранят то, что нужно реализовать режиму в своих интересах. Распрацоўвае новы праект Канстытуцыі адмысловая камісія, створаная ў сакавіку указам Александра Лукашэнкі. Сярод чальцоў камісіі кіраўніца Савету Рэспублікі Наталья Качанова, старшыня Канстытуцыйнага суда Пётр Міклашевіч, старшыня палаты прадстаўнікоў Владимир Андрейченко, депутат Игорь Марзалюк. Конституция – это, естественно, важно, документ, но давайте откровенно, это бумага. Никчемная была бы бумага, если бы не сами люди, если бы не вы, люди, которые формируете общественное мнение. Радыкальных зменаў дзяржаўнага ладу ў праекце няма. Асноўныя палажэнні Канстытуцыі засталіся ранейшыя. Сярод прапановаў абмежаваць прэзідэнцтва 2 тэрмінамі, павысіць мінімальны ўзрост прэзідэнта з 35 до 40 гадоў, даць гарантыі абароны былым прэзідэнтам, патрабаваць папярэдняй згоды парламенту пры прызначэнні прэм'ера, забараніць прэзідэнту скасоўваць урадавыя акты, зрабіць абавязковымі да выканання рашэнняў усебеларускага сходу і надаць яму права здымаць прэзідэнта с посады. Основное, что возникает институт декрета президента, и указы президента становятся подзаконными актами. Это значит, что закон, он будет выше за акты президента в отрыве от той ситуации, которую мы зараз маем. Это, конечно, принциповая измена в сравнении с тем, что мы имели с 96 года, ну и такая, больш дэмакратычная, так бы мовіць. Калі б такі праект быў агучаны ў 19-м годзе, яго можна было б назваць прагрэсіўным, кажуць эксперты. Аднак цяпер развязаць палітычнага крызісу ён не дапаможа. Звяртаюць адмыслоўцы ўвагу і на наступныя папраўкі. Взят путь на узаканивание того, что последний год и ранее успела натворить нелегитимная власть, например, узаканивание тунеядских законов, нормы о том, что каждый должен участвовать трудом и иными формами, вносить посильный вклад в общественную пользу. Сделана попытка явно ввести платную медицину, то, что может быть понятно абсолютно каждому белорусу. Эксперты падкрэсліваюць, што ў праекце Канстытуцыі усебеларускаму народнаму сходу, які называюць адной з найважнейшых формаў народаўладдзя ў Беларусі, істотных паўнамоцтваў не надаецца, а ўлада застанецца ў руках прэзідэнта. У той жа час у Канстытуцыі, якую цяпер рыхтуе дэмакратычная супольнасць, асноўная ўлада належыць парламенту і ўраду, што дае больш гарантыяў супраць усталявання аўтарытарнай палітычнай сістэмы. Анастасія Русецкая, Белсат. Адвакату Віктара Бабарыкі ўрэшце далі магчымасць пабачыцца са сваім падабаронным. Сёння Евген Пыльченко сустрэўся з былым банкірам у Наваполацкай папраўчай калоніі нумар 1. Праз тыдзень невядомасці. Пра перавод Бабарыкі ў Наваполацк адвакат даведаўся выпадкова ў панядзелак. Таксама сёння стала вядома, што кіраўніца выбарчага штабу Бабарыкі Марыя Калеснікава застанецца пад вартай да суда. Скаргу адвакатаў на працяг перабывання пад вартай для Марыі Калеснікавай не задаволілі. Судовы працэс у справе мае распачацца неўзабаве, але дата пакуль невядомая. Марыю Калеснікаву вінаваціць паводле 3 крымінальных артыкулаў: змова з мэтай захопу ўлады, заклікі да дзеянняў, накіраваных на шкоду нацыянальнай бяспецы і стварэнне экстрэмісцкага фармавання. А напярэдадні тэрмін перабывання пад вартаю да 18 верасня працягнулі для фігурантаў справы парталу Тутбай. Але адвакатам не паведамляюць ні інфармацыю аб крымінальнай справе, ні пра следчыя дзеянні адносна 15 затрыманых тутбаеўцаў.
Нашыя суайчынніцы адгукнуліся на абвешчаны Святланаю Ціханаўскай дзень салідарнасці з беларускімі жанчынамі і выйшлі на вуліцы Менску ў белым адзенні, каб паказаць салідарнасць і прагу да перамогі. Мінуў год, як беларускі пратэст выразна набыў жаночы твар. Пад кіраўніцтвам кабетаў аб'ядналіся штабы 3 прэтэндэнтаў на прэзідэнцтва. Як адказаў на гэта рэжым Лукашэнкі і як адгукнулася грамадства, распавядзе Юлія Цельпук. Жанчыны Беларусі не здаюцца і адгукнуліся на заклік Святланы Ціханаўскай праявіць салідарнасць у дзень, які яна абвесціла днём салідарнасці з беларускімі жанчынамі. Летась у гэты дзень аб'ядналіся 3 выбарчыя штабы. Сімвалам супрацьстаяння Лукашэнку сталі 3 жанчыны: Марыя Калеснікава, Вераніка Цапкала і кандидат президента Республики Беларусь Светлана Тихановская. 3 женщины, которые вынуждены были вместо своих мужчин бороться за справедливые выборы, за честные, объединились, и мы вместе пошли дальше по этому сложному пути. З белымі стужкамі на руках ці ў белым адзенні прыхільнікі пераменаў ішлі на выбары, потым на агульнанацыянальны пратэст. Пасля 3 дзён крывавага гвалту ў дачыненні дэманстрантаў, пераважна мужчынаў, 12 жніўня жанчыны вышыхтаваліся ў ланцуг. Потым яны казалі, што прынялі эстафету у Святланы, Марыі ды Веранікі. Именно тот момент, когда в первый день, когда появился интернет, и на Комаровку вышли женщины в белом, на тот момент для нас это просто было как какое-то послание такое света и луч надежды. Апранутыя ў колер міру і з кветкамі ў руках жанчыны заклікалі спыніць гвалт, які чынілі сілавікі ў першыя 3 дні пасля выбараў, і ізалятары былі перапоўненыя параненымі пратэстоўцамі і выпадковымі мінакамі. Беларускімі жанчынамі захапляўся ўвесь свет, згадвае філосафка Вольга Шпарага, аўтарка кнігі «У рэвалюцыі. Жаночы твар». Что касается режима, то он стал женщин воспринимать как опасных. Это стало наиболее отчетливо видно начиная с 3-го женского марша. И женщин стали тогда активно сажать. То есть женщины стали коллективным субъектом, активным коллективным субъектом, который бросает вызов режиму, и к ним стали брутально относиться, так же брутально, как и к мужчинам. Паўсотні жанчын, прызнаных палітвязнямі, цяпер застаюцца за кратамі. Сярод іх шматдзетныя маці, студэнткі, а таксама 2 журналісткі тэлеканалу «Белсат». Публічны ліст ад іх сёння прачытае шмат хто. Раздрукаваць яго з тэлеграм-каналу Святланы Ціханаўскай, укінуць у паштовую скрыню суседа і упрыгожыць кветкаю заклікала каманда натхняльніцы беларускага пратэсту. Салідарнасці таксама з тымі, якія прайшлі і праходзяць праз катаванні, згвалтаванні і пагрозы, якія змагаюцца за вызваленне блізкіх. Я считаю, что я приняла эту тактику такой огласки, опубличивания всего, что с ним происходит, и приняла ее правильно. И ее я буду придерживаться, даже несмотря на то, что сейчас происходит. Вот просто реально страшно открывать телеграм или что-то из новостей. Але ёсць і добрыя навіны на будучыню. Начала происходить политическая субъективация женщин, что женщины стали представлять, что они могут участвовать в политической жизни. И это очень важно для общества, потому что женщины несут с собой новые повестки, они связаны с проблемами женщин, с проблемами людей старшего возраста, детей. На будучыню у новой Беларуси спадзяюцца и палітычныя эмігранты. Мы решили дать голос женщинам в заключении. Одна из них моя мать. Частка з іх акурат у гэты час выйшла ў Вільні чытаць лісты палітвязняў і распавядаць пра жанчын, якія сталі сімваламі змагання за свабодную Беларусь. Юлія Цельпук, Белсат. Шановнае спадарства, насуперак усім выпрабаванням захоўваем бадзёрасць і пачуцце гумару. Таму захоўваю пятнічную традыцыю, запрашаю на праграму без акрэдытацыі. Сёння пра тое, як Лукашенко шукае дыверсантаў сярод пісьменнікаў і журналістаў, а Пуцін лезе з абдымкамі да украінцаў. З вамі быў Ярослаў Сцешык. Трымайцеся.